На тэлеканале «Беларусь-3» калейдаскоп адметных культурных падзей, якія адбываюцца ў нашай краіне і за яе межамі. Вітаю вас! Сёння 11 жніўня. І сёння ў праграме. Найлепшыя спосабы незабыўнага адпачынку, варыянты выдатнага баўлення часу ля экраны тэлевізараў ад нашага тэлеканала, сустрэча з народным артыстам Беларусі Анатолем Алаем. Не пераключайцеся. Пачнём агляд культурных мерапрыемстваў са спектакля сучаснага мастацкага тэатра «Сон у летнюю ноч» ці «Кароль лір». Бадай самага рызыкоўнага і правакацыйнага эксперымента тэатра. У спектаклі на сцэне сутыкаюцца адразу дзве шэкспіраўскія п'есы. Чаму рэжысёр вырашыў спалучыць камедыі і трагедыі? Магчыма, менавіта гэты шлях дапамог яму разгледзець шмат пытанняў, якія хвалююць сучаснае грамадства. Дзякуючы дасціпным рэжысёрскім рашэнням, многія праблемы агаляюцца перад гледачамі і прымушаюць задумацца над іх вырашэннем. Шэкспіраўская эстэтыка, тонкія алегарычныя намёкі, дапоўненыя унікальнымі дэкарацыямі і дызайнерскімі касцюмамі робяць спектакль «Сон у летнюю ноч» ці «Кароль лір» спектаклем еўрапейскага ўзроўню. Пераканайцеся ў гэтым сёння ўвечары. Чарговую порцыю культурных навін краіны прадстаўляюць нам нашы калегі. На самай тусовачнай вуліцы сталіцы размясцілася арт-пляцоўка з галандскім каларытам, прысвечаная бадай самаму папулярнаму постімпрэсіяністу. Ван Гог Хаус не мае дакладнай стылізацыі пад апартаменты самога мастака, але добра перадае крэатыўную атмасферу мастацтва канца 19 стагоддзя, на чале з любімымі тэмамі Гога. На сценах рэпрадукцыі тых самых сланечнікаў, касачоў і зорнай ночы, у кутках сапраўдныя кветкавыя плантацыі, якія маляваў праз палатно Ван Гог. Цікава, што сам будынак, дзе знаходзіцца Хаус, нагадвае дом у Францыі, дзе мастак пражыў апошнія гады. У яго таксама былі два паверхі, скатны дах і рэстаран на першым паверсе. Идея о создании дома Ван Гога появилась 2 месяца назад, и команда из 4 человек, вот это место, в котором были белые стены, офисы, красили своими руками, писали картины, создавали дизайнерские идеи для того, как здесь должно все выглядеть. Лодка, которая находится в самом центре экспозиции, она создает вот этот шарм, и мы выбрали именно лодку, потому что он начинал писать с морских и речных пейзажей, и поэтому мы решили, что это будет отличным решением для создания вот этой атмосферы. Зараз выставу складаюць 33 работы, перамаляваныя як супрацоўнікамі арт-прасторы, так і мастакамі замежжа. Асобная частка ў цэнтры экспазіцыі – кінафільм пра жыццё і творчасць постімпрэсіяністаў. Чаму менавіта Ван Гог? Адказ зразумелы. Творца, які натхняўся простымі рэчамі і зрабіў за сваё кароткае жыццё больш за 2000 работ, сёння натхняе і сам на новыя рэчы і на глыбокія колеры жыцця. У рамках праекта «Час нямых зорак» у Магілёўскім музеі этнаграфіі праводзіцца выстава «Чары губернскага сінематографа», прысвечаная гісторыі кіно да рэвалюцыйнага перыяду. Праект расказвае гісторыю нямога кінематографа на беларускіх землях першай трэці 20-го стагоддзя, шляхі развіцця кінадумкі і сувязі Беларусі з сусветным кінематографам. Праект адлюстроўвае паўнапраўную прыналежнасць Беларусі да адзінай у той час кінапрасторы. Асаблівая ўвага на выставе нададзена першым кінапаказам у Магілёве і першаму кінатэатру горада пад назвай «Чары». Унікальныя экспанаты прадстаўлены фондамі Нацыянальнага гістарычнага музея, Літоўскага дзяржаўнага цэнтральнага архіва, Літоўскага музея тэатра, музыкі і кіно, Беларускага дзяржаўнага архіва кінафотадакументаў і прыватнымі калекцыямі розных краін. Жадаючыя могуць паглядзець папулярныя нямыя фільмы тых часоў з удзелам Асты Нільсэн, Веры Халоднай, Бастера Кітана. Выстава доўжыцца да 19 верасня. Чарговы выпуск «Навукамані», праграма, прысвечаная распрацоўкам і дасягненням беларускіх вучоных, называецца «Эра дронаў. Беларускія беспілотнікі». Дзе, як і кім ствараюцца беларускія беспілотныя лятальныя апараты ваеннага і грамадзянскага прызначэння, для чаго яны вырабляюцца, дзе выкарыстоўваюцца. Глядзім «Навукаманію» 12 жніўня ў 11 гадзін 55 хвілін на Беларусь-3. Мы имеем возможность навесить на нашу птичку очень серьезную целевую нагрузку. Применять его для разных целей в зависимости от того, какие задачи нам нужно выполнить.
Археалагічны збор музея гомельскага палацавага паркавага ансамбля фарміраваўся на працягу амаль 50 гадоў. Сёння ён налічвае больш за 90 тысяч прадметаў. Храналагічна ахоплівае перыяд ад верхняга палеаліту да позняга сярэднявечча і з'яўляецца адным з буйнейшых у Рэспубліцы Беларусь. Установа працягвае традыцыі калекцыяніравання прадметаў археалогіі, знойдзеных на тэрыторыі краю, якія заклалі ў 19 стагоддзі ўладальнікі гомельскага маёнтку Румянцаў і Паскевіч. У цэнтральнай частцы палаца можна пазнаёміцца з унікальнымі экспанатамі археалагічнага збору. У калекцыі археалогіі прадстаўлены матэрыялы з раскопак на тэрыторыі вобласці, знаходкі, адшуканыя ля вёскі Берды з Чачэрскага раёна і сяла Юровічы Калінкавіцкага раёна, самых старажытных з вядомых стаянак першабытнага чалавека на тэрыторыі Беларусі, якія характарызуюць матэрыяльную культуру продкаў. Якімі навінамі і падзеямі жыве замежжа, зараз даведаемся. Мабільнікі, якія ўжо сталі рарытэтамі, Дзяніс Кічкін шануе больш за ўсё. Менавіта таму і вырашыў іх калекцыянаваць. За 3 гады сабраў 330 тэлефонаў, у асноўным 90-х гадоў. Ад Nokia да Motorola, усе ў працоўным стане. Для Дзяніса вінтажныя мабільнікі – гэта перш за ўсё ностальгія. Все началось с первого телефона Nokia N91, который у меня был. В нем сохранилось более 5000 смс-ок с моей девушкой, которая стала женой моей уже сейчас. И я вот эти смс-ки хотел просто оставить. Пасля гэтага тэлефона Дзяніс вырашыў не раставацца і з наступнымі 20. Так пачалося калекцыянаванне. Некаторыя апараты дарылі сябры і знаёмыя, але большасць купляў на рынках і ў майстэрнях. Многія тэлефоны даводзілася рамантаваць, купляць новыя корпусы, мяняць дысплеі. Вялікай праблемай сталі старыя акумулятары, якіх больш не выпускаюць. Захапленне Дзяніса падзяляе і жонка, і маленькая дачка. Мужчыне засталося знайсці некалькі мадэляў з тых, якія планаваў сабраць. Потым ён вырашыў запусціць відэаблог, у якім раскажа пра тэхнічныя дэталі, а таксама пра гісторыю кожнага мабільніка са сваёй калекцыі. Дзень беларускага пісьменства пройдзе 2-3 верасня ў старажытным Полацку, які, дарэчы, прыме нацыянальнае свята ўжо 3-й раз. Прысвечана свята 500-годдзю беларускага кнігадрукавання, 135-годдзю з дня нараджэння Янкі Купалы Якуба Коласа. Юбілей адзначыць і сам горад. Полацку споўніцца 1155 гадоў. У рамках свята ў горадзе адбудзецца фестываль кнігі і прэсы, рэспубліканскі творчы конкурс юных чытачоў «Жывая класіка». Асаблівая ўвага будзе нададзена 100-годдзю з дня нараджэння Янкі Брыля і Пімена Панчынкі, а таксама імянітым землякам, ураджэнцам горада і раёна. Апафеозам свята стане ўрачыстае ўручэнне нацыянальнай літаратурнай прэміі. Асноўныя мерапрыемствы адбудуцца на плошчы Свабоды. Шэраг святочных сустрэч адбудзецца ў Сафійскім саборы, мастацкай галерэі і музеі кнігадрукавання. Горад чакае тысячы гасцей. Грандыёзны спектакль нацыянальнага значэння, напісаны ў лепшых традыцыях опернага жанра, спектакль пра любоў да беларускай зямлі і яе народа. Гэта опера «Сівая легенда», створаная кампазітарам Дмітрыем Смольскім па матывах знакамітай аповесці пісьменніка Уладзіміра Караткевіча. Спектакль ідзе на сцэне Вялікага тэатра оперы і балета. Пра яго стварэнне пойдзе гаворка ў праграме «Тэатр у дэталях». Эфір праграмы 12 жніўня, 14 гадзін 25 хвілін. Дарэчы, опера была прадстаўлена падчас маштабнага культурнага мерапрыемства вечары Вялікага тэатра ў замку Радзівілаў. Убачыць дзейства вы маеце магчымасць заўтра, адразу пасля перадачы «Тэатр у дэталях». Не прапусціце. Многія мінчане і госці горада знаёмыя з адукацыйным дабрачынным праектам «Вандроўкі ў мінулае». Калі ж нехта пра гэта чуе ўпершыню, расказваем. Праект працуе згодна з прынцыпам Free Walking Tours. Гэта сацыяльны праект, мэтай якога з'яўляецца знаёмства з гісторыяй горада. Тут і малавядомыя факты, і кур'ёзныя выпадкі, легенды і паданні, прывіды і анекдоты. Экскурсіі аўтарскія, але бясплатныя. Сёння аматарам гісторыі прапаноўваецца цікавосткі губернатарскага саду.
Экскурсія цікавая, так што далучайцеся да каманды прафесіяналаў і аматараў беларускай гісторыі. Рэжысёру-дакументалісту кінастудыі «Беларусьфільм» Анатолію Алаю прысвоена званне народнага артыста Беларусі. Мы наведалі майстра, каб павіншаваць і выказаць удзячнасць за яго фільмы. Не абышлося без размоў пра высакародную мэту, якая правяла творцу ў дакументалістыку. Здравствуйте, Анатолий Иванович. Примите поздравления от телеканала «Беларусь-3» с присуждением вам звания народного артиста Беларуси. Когда случаются подобные события, мне кажется, человек начинает задавать себе вопросы, возможно, что-то переосмысливать, в чем-то сомневаться. Каким вопросом задались в этот момент вы? Я, честно говоря, не ожидал, что я могу дорасти до того дня, когда мне будет вручена вот такая высокая награда президента нашей республики. Мне все время сдается, что народный – это правильно, потому что я делаю фильм о своем народе, о простых людях. И столько лет проработать, и столько снять фильмов, больше сотни фильмов, а если вы принимать в расчет и сюжеты для киножурналов, которые снимались еще при советское время, то это огромное количество моих героев. И все они народ. Вы свой режиссерский дебют сняли в 1988 году, будучи взрослым человеком. Можно ли сказать, что раньше для собственного кино режиссеру нужна была определенная зрелость? Конечно же, безусловно, должна быть зрелость. Но я не против молодых людей, которые оканчивают Академию искусств, чтобы они работали и им сразу давали работу. Но мне все-таки кажется, что одно дело, когда получает студент теорию, и потом он приходит на киностудию. Он попадает в жесткие условия производства. Он должен быстро думать, быстро соображать и быстро делать фильм. Он должен многое знать. Он должен знать жизнь. Не по учебнику даже. А он должен окунуться в эту жизнь, почувствовать, а жизнь бывает разной. Для того, чтобы сделать документальный фильм, надо прожить эту жизнь человека, которым мы делаем фильм, создаем его. Фильм «Черный ворон» особенный для вас. Знаю, что недавно его вы показали на родине. Как принимали? Фильм «Черная дорога 2», который вышел в эфир под названием «Черный ворон», он уже завершен. Он перекладывается сейчас на английский язык для возможного показа его в других странах. Но мы же делаем фильмы для людей обычных. И поэтому каждый наш фильм, сколько бы тебе лет не было, какой бы ты профессионал не был, это экзамен. Вот и я повез свой фильм вместе с съемочной группой в Острожицкий городок. Там, где прошло мое детство, где я окончил школу. Конечно, с большим волнением я переступал порог этой школы. И люди, мы узнавали друг друга. Каждый рассказывал о своей судьбе. И когда после просмотра фильма вдруг нами со слезами на глазах начали люди рассказывать о своей судьбе. Была тишина такая, а потом и аплодисменты, и слезы. И их очень тронула эта картина. Спасибо, Анатолий Иванович, и еще раз поздравляем. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. До сустрэчы!